Байка Кандрата Крапівы «Дзед і баба». Ехаў дзедка на кірмаш. З ім на возе баба. Конік з выгляду дарма, ды цягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як суседзі кажуць. Баба ж тая 7 пудоў, сама меней важыць. Пад узгорак або ў гразь конь на сілу возьме, стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж, каню другі гадок, дык яна забілы ды нагамі ў перадок пхне, як мае сілы. «Кінь, дурная, бо зганю!» Дзед тут бабе кажа: «Ты паможаш так каню, як хваробе кашаль». «Ах ты, ёлупень стары!» — баба дзеда лае. «Стой жа тут, хоць ты згары, мне бяда малая». Потым гоп яна з калёс, села ля дарогі, а каня як чорт панёс, дзе ўзяліся ногі? Ва установах часам ёсць вось такія ж бабы. Здаецца, і робяць яны штось, але справы слабы. Ды такая не ўцячэ, скажам ёй нарэшце: «Мо без вас было б лягчэй, паспрабуйце злезці».